Шановне господарство, вітаю! З вами Євген і рубрика «Автоп месяца». Офіційний топ новин і подій Національної баскетбольної асоціації по версії проекта про баскетбол по-белорусски. Ну що, погнали? Мілуокі Бакс звольнілі галоўнага трэнера Эдріана Грыфіна. Новым трэнерам прызначылі Дока Рыверса, скраўшы яго проста з каментатарскай будкі ESPN і шчодра залаціўшы. Бо што такое кантракт на $40 мільёнаў за 3 з гакам гады, як не золата? Гледзячы падчас гэтых перастановак на месца Мілуокі ў турнірнай табліцы, а гэта грунтоўны топ-3 ўсходу, я пакуль задаюся толькі адным пытаннем. Што гэта? Яніс спрабуе ісці па шляху Леброна і праходзіць NBA не толькі ў ролі гульца, але яшчэ і за ген-менеджера? Альбо з прыходам Ліларда свет Мілуокі робіцца двухпалярным? Час пакажа. Яшчэ адзін рэкорд Леброна. Джеймс першым у гісторыі лігі ў 20-й раз выклікаецца на матч усіх зорак. А яшчэ ён зрабіўся адзіным гульцом за ўсю гісторыю NBA, які ўваходзіць у топ-100 па ўсіх статыстычных паказчыках. А на дадзены момант у лізе за ўсю яе гісторыю гулялі 4536 чалавек. Ну, тут як бы нічога не скажаш. Тут сам за сябе кароль гаворыць. Агучаны папярэдні склад зборнай ЗША на сёлетнія алімпійскія гульні ў Парыжы. Вы проста паглядзіце, які хор сабраў Леброн для сваёй лебядзінай песні. Глядзіце, не буду заважаць. Калі гэта не Dream Team 2-0 ці ўжо 3-0, тады я не ведаю. Гэта быў вельмі дажджлівы месяц, бо менавіта ў студзені адбыўся сапраўдны парад рэзультатыўнасці. Карл Энтоні Таунс з Мінесоты набраў 62 ачкі ў матчы з Шарлот. Дэвін Букер набраў столькі ж супраць Індыаны. Што праўда, іх камандам гэта не дапамагло перамагчы. А яшчэ Джоэл Эмбід з Філадельфіі набраў 70 ачкоў у матчы з Сан-Антонія, а Лука Дончыч увогуле накідаў Атланце 73 і зраўняўся з 4-м месцам па рэзультатыўнасці за матч за ўсю гісторыю NBA. Расел Уэстбрук закідвае трохачковы. В прынцыпе, гэтая навіна ўжо вартая таго, каб патрапіць у автоп. Але ж скажу до конца. Расел Уэстбрук закідвае трохачковы, нават не гледзячы на тое, што за пару імгненняў да гэтага губляе адзін красовак. Паглядзіце, як гэта было. Westbrook had his shoe pop off. Finally passes it. Now he's going shoeless. It's shoeless Russell Westbrook. Go ahead, Russ. Who needs shoes? There it is. І на гэтым ўсё. З вами быў Євген і рубрика «Автоп месяца». Чакайце наступнага выпуска, подписывайтеся на соцсеткі пра баскетбол по-беларуску і хай будзе баскетбол.